Моя мать, моя была жонка, сестра не свиноматки, их не копыта. Приезжает микроавтобус, мы к нему подходим, и оттуда выскакивает ОМОН. Здрасте, приехали. Отобрали у меня телефоны, ничего не выдали. Просто отобрали, просто посадили. Мне сказали, разбувайся, сдымай штаны. Зараз, як ти поп'єш, ты будешь, петухом. Ты один, ты с детем, ты не ведаешь ни мовы, ничего. Ты просто стоишь такие, да поможите, что мне робить далей? Ну мы же не одни, нас вельми много. То есть я до сих пор відчуваю эту, як травма, психологічна травма. Вітаю, з вами Валярина і проєкт «Білорус Білорусу». Він для тих, хто має потребу у підтримці і для тих, хто хоче і може підтримати. За час існування програми ми, дякуючи вам, нашим глядачам, допомогли більш за сотні наших героїв. Серед їх як і сім'ї політв'язнів, так і репресовані білоруси. З Білорусі, України, Грузії, Литви, Польщі і інших країв. Ви бачите тільки маленькую частку нашої праці на екрані. А насамрэч гэта пастаянная камунікацыя, стэлефаноўванне, ліставанне з нашими героями і з тими, хто хоче їм допомогти, з вами, нашими глядачами. Александр палітзняволены, актывіст. Калісьці яго затрымалі за тое, што ён расфарбоўваў цюкі пад рэчыцай у чырвона-белыя колеры. Гэта адна з самых цяжкіх гісторый, бо гэты мужчына зведаў у турме і эмацыйны, і фізічны, і маральны гвалт, пасля чаго, як вы разумееце, аднавіцца неймаверна складана. Давайте паслухаем яго гісторыю. У 20-м годзе, калі пачыналася ўсё, я разумеў, што я на дыване сидзець не буду. Калі Лукашенко пачаў казаць, што жанчыны кіпцюры і капыта і свінаматкі, я сказаў, што моя маці, моя была жонка, сестра не свінаматкі, іх не капыта. Я дапамагаў людзям, якія сядзелі ў турмах, сотні давалі, дапамагаў і прадуктом фінансаваў, дапамагаў, то есть валанцёрам снабжаў, колькі гэта можна было рабіць. Потом партызанскія дзействы рабіў вельмі шмат якіх, і я получаў ад гэта кайф. Я разумеў тады, што я беларус, і што гэта я раблю для Беларусі. По итогу у нас собралась компания, 7 человек, поехали на поле в районе Дзержинска, там разрисовали тюки. Наогул было размаляваны 82 тюки. Там быў намаляваны таракан перачоркнуты, чырвоную полосу наносили на белых тюках. Приезжает микроавтобус, мы к нему подходим, и оттуда выскакивает ОМОН. Здрасте, приехали. Чем стоять работает милиция, я даже не поспел зразумець, что як у меня руки были за спиной завернутые и до самого упору. Потом меня привели до ўсіх, положили разом, подошли с нашими баллончиками, которые собрали, малевали на затылках красное такое пятно, на руках малевали так само, что это и крыжи на спине, як будто цель. Мы стояли каля тюка, і калі уже усе опушенными головами до тюка, і калі падышоў і браў інтэрв'ю некі, я не ведаю, хто гэта такі. Калі моя чарга дайшла, то спрашиваюць, хто такі, я прозвішча назваў, імя, то есть адкуль я. Я сказал, что я гуляю тут и дышу воздухом. Так я с Дзержинска, как будто я гулял. Я, получается, стал к тюку, и меня одразу отвели в сторону и начали отбивать. И один из них сказал, что будешь ехать со мной до Минску, и я тебе покажу, как дышать воздухом. Допытывали гэтыя опера, якія были на суду, уже свидетельствовали. Яны мяне таксама дапытвалі неаднаразова. Але я ведаў, што я ім нічого не скажу. Потым адзін з іх сказаў, што яго надо весці в одну хату. Калі мяне прывялі ўніз, у падвал,
Мне сказали, разбувайся, сдымай штаны. Я говорю, а навошта? Ну, то есть мне отказали, что это все для эксперименту. И меня повели в одну з хат. А эта хата оказалась пресс-хата. И они сунули кружку такую з-під ралтону. И там был нарисованный петух и петушок. И они сказали, зараз, як ты попьешь, ты будешь, ну, петухом. А петух, я разумел, что это на все життя. То есть и я разумел, что, ну, блин, только, ну, не буду брать, и, то есть, ну, силой идти до обморока меня будут бить, гасить. Ну, я это кругаль не возьму. И они сказали, зараз буду тыкать, ну, мужским половым органом. И, то есть я разумел, хоть с колена, хоть чем угодно, хоть кулаком, ну, у вас, хлопцы, не отрымается это. Тоже это для меня тяжко такое становится, коли у меня хтось находится сзади. Я буду пытаться идти боковым зроком, заважить этого человека, как он у меня в поле зрения был. Идти, ну, як-то крутиться, поворачиваться. Чему? Потому что, коли присыльщики меня сбивали, ну, один бил спереду, и я начинал мыться, кровь смывать, то мне наносили удары сзади, с двух боков. Один с кем-нибудь я разговариваю, и он может сзади мне, другие мне мог нанести удар сзади. То есть я до сих пор ощущаю эту, ну, як травма, психологічна травма. Бывают какие-то моменты, вельми они мне подобные, что я начинаю, ну, дергаться, кипишевать, переживать. 5 суток я был без штанов. 5 суток. Ну, и мне можно было только на лавце сидеть и на бетоне. На ночь можно было ложиться на железный такой лист, на всю шконку был. И то меня, не ведаю як остатніх, но меня кожные 15 прикладных хвилин поднимали. У меня однойче вельми болели зубы, и я не ведал, что робить, и, ну, просто от боли не мог заснуть, и пришлось самому вырывать руками этот зуб. Я писал заявление, как привели врача, как ті мене до врача довели. Ну, я його сам виривав. Я розумів, що больно і без анестезії, але треба виривати. Усугубилося, я чув особисто ліве колено, яке у мене було операційне. Коли попали лоу-кіками, я почув, що воно як будто вигнулося дугою внутрь. І то есть я почув там треск, і воно справді опухло, і я тоді навіть ходити не мог. Але мучителі присутні зауважили це, що попали у ногу. Ну, що воно було як колода, що ляжка була, що колено одинаково на одному зроні. І то, що я сидів на підлозі на бетоні, ну, другое ще почало. І я більше давав, почав напругу давати на праве колено. І, ну, теж стало опухати. І я потім відчув, коли у Жодіна в тюрму вже етапірували, що ще горш. То есть с каждым днем стало горше. Я отбыл полностью свой срок, и коли вийшов, попрацював, переробив паспорт і уїхав у Вільню, і тепер і тоді розумів, що треба нечто з нами робити, і мені спеціаліст зараз сказав, що у мене артрит, і мені треба робити операцію, але кудись вертатися, я не розумію. Праз мяне апошні час праходзяць стокі чужога і ўласнага болю, што мне здавалася, што маё сэрца ў нечым прывыкла да яго. Але калі Александр падзяліўся сваёй гісторыяй, то слёзы проста не пераставалі ліцца з маіх вачэй. Я перакананая, што мы разам зможам падтрымаць Александра у ягоных патрэбах, у рэабілітацыі, у псіхатэрапіі. Агулам, калі вы проста хочаце сказаць яму добрыя словы ці прапанаваць сваю салідарнасць, лістуйце да нас. Гэта можна зрабіць з любога пункту свету, публічна альбо ананімна. І галоўнае, памятайце, беларус беларусу, любоў, падтрымка і перамога. Дзе мы разам, там і Беларусь.
Нагадаю, з вами Валярына і праект «Беларус беларусу». Ён для тых, хто мае патрэбу ў падтрымцы і для тых, хто хоча і можа падтрымаць. Моя гераіня сёння актывістка Юлія. Яна жыве разам са сваім маленькім сынам. Актыўна падтрымлівала беларускія пратэсты і паўставала супраць вайны ва ўкраіне. Аднойчы яна зазняла на відэо калону танкаў, якая рухалася поруч, і даслала ў чат Радыё Свабоды. Праз некалькі дзён па яе прыехалі. Яна у выніку была вымушаная з'ехаць з краіны з маленькім сынам, якога выхоўвае сама. І цяпер, знаходзячыся ў Літве, Юлі неабходная вашая падтрымка. У 2020 годзе я удзельнічала, якраз на той момант я скончыла працаваць і ехала ў Мінск. І вось самы, я кажу, самы сок гэтых пратэстаў, это 9-е, 10-е я застала там вось у Мінску. Мы выходзілі з кветкамі, мы выходзілі ў ланцугі, стаялі да ночы, пакуль мужчыны не прыходзілі, казалі: жанчыны, дзеці, усе сыходзьце дадому. Нейкі час усё было ціха, спакойна. Так, я записывала відэо, увесь гэты час, 20, 21, 22, 23 год. То есть, увесь гэты час я писала відэо, я нешта каментавала, я была падпісана і на нашу Ніву, на Радыё Свабода, і на Белсат. Калі пачалася вайна, пачала тэхніка ездзіць. Спачатку ездзілі проста машыны, вось гэтыя такія ваенныя, зялёныя, там. А потым 2 дні ехали танки. И было такое, что бот Радыё Свабода, где рухаецца тэхніка, вы скидываеце, можа, нечым дапаможа. Вось. І, зразумела, што я скидывала. Калі яны да мяне прыйшлі, то знайшлі, што я скидывала гэтае відэо ў бот Радыё Свабода. Затрымалі на 3 дні, адабралі ў мяне тэлефоны, нічога не выдалі. Як мне здаецца, гэта беспраўна, просто прыйшлі, забралі. Хто прыйшоў, навошта? Чы маеце вы на гэта правы нейкія? Вы ніякай паперы, нічога мне проста адабралі, проста пасадзілі. 3 дні я там была, я сидела адна ўсе 3 дні, толькі на 3-й дзень, на 2 гадзіны да мяне падселілі 2 дзяўчын і зноў развялі іх па розных камерах. Адразу, як толькі я выйшла, паніка, я не ведала, што рабіць. Нам вельмі дапамог байсол. Быў адкрыты збор, і нам сабралі грошы, таксама вельмі удзячныя. Калі гэтая сума з'явілася, мы такі: о, супер, нам хопіць на то, на то, на то. А потом пачалося, мы прыехалі з адним запрэчнікам. Трэба падушкі, трэба былі, там коўдра была, і бялізна патрэбна, і ежа нейкая. Усё самае банальнае, трэба было купляць. Зараз няма магчымасці працаваць, таму што яшчэ няма садочка у Алексея. І таму 24 гадзіны на 7 мы з ім, таму я нікуды не адысці, нічога рабіць не магу, заўсёды з малым знаходжуся побач. Калі мы жылі ў Беларусі, то дапамагала моя мама, і я магла працаваць. Тут у нас няма нікога, мы ўдвох, таму я заўсёды знаходжуся з ім. Мы ходзім на заняткі ў беларускі дом, але гэта гадзіна з усяго часу. Вось калі ён на занятках з дзеткамі, да псіхолага ходзім, але таксама 45 хвілін, калі ён займаецца з псіхолагам. Усё, астатні час ён заўсёды са мной знаходзіцца. Мне зараз найбольш патрэбна гэта знайсці садок для Алексея і знайсці працу. Любую, якую магчыма, я магу ўзяцца за любую працу, бо і адукацыя у мяне ёсць вышэйшая, я педагог, і працавала і ў бары, і працавала і ў кавярні, так што навыкі ёсць. Калі казаць пра мяне, то зараз ужо лягчэй, бо я працую з псіхолагам, які нам яго выдзеліў Фенікс. Без дапамогі гэтага псіхолага гэта быў капец проста. Ты адзін, ты з дзіцём, ты не ведаеш ні мовы, нічога, ты просто стаіш такі: дапамажыце, што мне рабіць далей. Усё яшчэ накатвае, усё яшчэ мы прапрацоўваем з псіхолагам гэтыя траўмы і яго дзіцячыя траўмы, бо так як траўмаваны сын, я яшчэ перажыву, я даросла, я гэта пражыву, яно пройдзе. Заўсёды хвалююся за яго эмацыйны стан. З'ехаць гэта было самае складанае. Складана зразумець, што ты не вернешся. Вось, магчыма, ты ніколі не пабачыш некаторых людзей, таму што яны ўжо ва ўзросце. Не пабачыш, магчыма, блізкіх, сяброў. Боже,
Конечно, мы верим во ўсё лепшае, што гэта скончыцца і мы ўсе вернемся. Нібыта ёсць адчуванне, што там жыццё працягваецца, там людзі знаёмы, яны там паміж сабой сустракаюцца, размаўляюць, а ты тут адзін. Нібыта твоё жыццё скончылася, а яны там жывуць. Гэта, канешне, не так. Гэта, просто гэта такі этап. І мне вельмі натхняе тое, што людзі, з якімі я тут звязалася, якія са мной, якія мяне падтрымліваюць, у нас наогул адзіная мара. І гэта падтрымлівае, што мы ж не адні, нас вельмі многа. І таму не можа быць так, каб столькі добрых людзей засталіся пакінутымі. Не, так не бывае. Все одно будзе добра. Я вельмі спадзяюся, што вы адгукнецеся на гісторыю Юлі і яе сына і дапаможаце стаць на ногі. Я дзякую кожнаму, хто падтрымліваў і будзе падтрымліваць Юлю і яе сына. Беларускі вельмі моцныя, але ім таксама часам неабходная падтрымка. Калі вы хочаце падтрымаць Юлю ці любую іншую нашу гераіню, лістуйце да нас. Гэта можна зрабіць з любога пункту свету, публічна альбо ананімна. А галоўнае памятайце, беларус беларусу, любоў, падтрымка і перамога. Дзе мы разам, там і радзіма.